Прарасійская даносчица Вольга Бондарова пайшла ў лабавую атаку на нявестку Лукашэнкі. Прычынай стала тое, што маладыя беларускія блогеры і артысты, якіх Бондарова вінаваціць у разбэшчванні моладзі, знайшлі абароны пад крылом Ганны Лукашэнкі, больш вядомай пад творчым псеўданімам Ганны Сялук. Дзім-дзімы, Чулька-пулька, Анджэліша, Улад Кабякоў і іншыя інтэрнэт-зоркі былі актыўнымі ўдзельнікамі марафона адзінства, працоўнай групай якога кіравала Ганна Сялук. За артыстаў тады нават заступіліся прапагандысты з жоўтых зліваў. Але на даносчыцу гэта не паўплывала. Засунем глыбей галаву ў пясок, а язык у сраку і дазволім Сялусе, імя з маленькай літарай закрэслена, разбэшчваць нашых дзяцей, напісала Бондарова ў сярэдзіне лютага. Не атрымаўшы па руках за такую дзёрзкасць, даносчыцу панесла далей. Сілавікам рэспект, Сялусі ганьба, падпісала яна допіс з абвінавачваннямі спявачкі Анджэлішы ў прапагандзе забароненых рэчываў. А ў допісе з патрабаваннямі да губазіка вывучыць фінансавыя патокі маладых блогераў яна напісала, цытую: «Калі думаеш, што дно прабіта, але знізу пастукалі ашуканцы з сялухаўскай крышай. Фу!» У чэрвені 24 года даносчыца ўжо публічна выбачалася перад Ганнай Сялук за тое, што назвала яе змагаркай. Як думаеце, як хутка пабачым новы вінаваты зварот Бондаравай?